Добрый дзень, паважаныя сябры. Працягваем вывучаць гісторыю Беларусі. Тэма ўрока песняры роднай мовы і бацькаўшчыны. Абаронцам працоўнага лёду стаў паэт Францішак Багушевіч, які жыў у 19 стагоддзі. Дзяцінства яго прайшло сярод сялянскіх дзяцей. Скончыўшы ліцэй, ён працаваў абаронцам у судзе і заўсёды падтрымліваў просьбы сялян. Яны жылі вельмі цяжка і залежалі ад свайго пана, бо не мелі ўласнай зямлі. Сяляне абураліся, а Францішак спрабаваў абараніць іх чалавечую годнасць. Францішак Багушевіч у зборніку вершаў «Дудка беларуская» заклікаў беларускі народ берагчы і шанаваць родную мову. Не пакідайце ж нашай мовы беларускай, каб не ўмёрлі. Гэтыя словы служаць для нас запаветам і сёння. У пачатку 20 стагоддзя моцна загучалі галасы народных паэтаў Беларусі Янкі Купалы і Якуба Коласа. Паэты былі равеснікамі, бо абодва нарадзіліся ў 1882 годзе. Янка Купала ў вёсцы Вязанка, а Якуб Колас у вёсцы Акінчыцы, што на Меншчыне. Абодва любілі родны край, сваю айчыну, мову, свой народ. У спадчыну нашчадкам яны пакінулі цудоўныя творы. Працуем з картай. Разгледзьце карту «Славутыя людзі зямлі беларускай» на старонцы 14-15 атласа. Пакажыце на ёй партрэты Янкі Купалы, Якуба Коласа. Адшукайце на карце помнікі ім і вёскі, дзе нарадзіліся паэты. Знак пауза. Як пранікнёна і ў той жа час проста гучаць словы Якуба Коласа. «Мой родны кут, як ты мне мілы, забыць цябе не маю сілы». Горда і сцвярджальна прагучалі радкі Янкі Купалы. Ад прадзедаў спакон вякоў мне засталася спадчына. Паміж сваіх і чужакоў яна мне ласкай матчынай. Сёння мы па праве называем Янку Купалу Якуба Коласа вялікімі песнярамі зямлі беларускай. Паэтычную спадчыну працягнуў у сваёй музычнай творчасці ў 20 стагоддзі народны артыст Беларусі Уладзімір Мулявін. Ён стварыў вельмі папулярны вакальна-інструментальны ансамбль «Песняры». Пад яго рукой заўсёды быў томік вершаў Янкі Купалы, адкуль музыкант і ўзяў назву ансамбля. Стваральнік ансамбля спецыяльна вывучыў беларускую мову, каб лепш разумець беларускія народныя песні, а слухачы, якія не ведалі беларускай мовы, набывалі ў кнігарнях беларуска-рускія слоўнікі, і гэта дзеля таго, каб перакласці радкі песен любімых песняроў. За сваю творчасць Уладзімір Мулявін быў узнагароджаны ордэнам Францыска Скарыны. Добрай традыцыяй у Рэспубліцы Беларусь стала святкаванне дзён беларускага пісьменства. Яны праходзяць у гарадах, якія з'яўляюцца гістарычнымі цэнтрамі культуры, навукі, літаратуры і кнігадрукавання. Удзельнікі і госці свята могуць азнаёміцца з новымі кнігамі, сустрэцца з пісьменнікамі, паслухаць выступленні музыкантаў. І, канешне, гаспадары і госці свята размаўляюць адно з адным па-беларуску. Дасягненні беларусаў у развіцці культуры – гэта гістарычная спадчына. Яна выклікае павагу да нашай радзімы ва ўсім свеце. На гэтым наша размова закончана. Дзякуй за ўвагу. Да пабачэння, сябры.